Другая кніга цароў, раздзел 7. Сталася ж, калі цар абжыўся ў доме сваім, і Господ даў яму супакой ад усіх ворагаў яго навокал, сказаў цар прароку Натану: «Ці не бачыш, што я жыву ў кедравым палацы, а каўчэг Божы знаходзіцца ў сярэдзіне палаткі?» І Натан сказаў цару: «Ідзі, зрабі ўсё, што маеш у сэрцы сваім, бо Господ з табою». І сталася, што ў тую самую ноч Господ прамовіў да Натана гэтыя словы, кажучы: «Ідзі, скажы паслугачу майму Давіду: вось што кажа Господ: ці ты збудуеш мне дом на пражыванне, бо ніколі не жыў я у доме з дня, у які вывеў сыноў Ізраіля зямлі егіпецкай, аж да гэтага дня, але прабываў я ў свяцілішчы або ў палацы. Ці ў час вандроўкі па тых мясцінах, якія прайшоў я з усімі сынамі Ізраіля, казаў я, кажучы хоць аднаму з суддзяў Ізраіля, якому даручыў я пасвіць народ мой Ізраіль, кажучы: чаму не пабудавалі вы мне кедравага дома? І цяпер вось што скажаш слузе майму Давіду. Гэта кажа Господ магуцяў: я ўзяў цябе з пашаў, калі ты пасвіў статкі, каб быў ты кіраўніком народа майго Ізраіля. І я быў усюды з табою, дзе ты хадзіў, і я забіваў усіх ворагаў тваіх перад абліччам тваім, і ўславіў імя тваё, як аднаго з вялікіх, што жывуць на зямлі. І я вызначу месца народу майму Ізраілю, і пасаджу яго, і будзе ён жыць там, і не будзе ён болей трывожыцца. І я не аддам яго на здзек людзям нягодным, як раней, і ад дня, калі я паставіў суддзяў для народа майго ізраільскага, я дам табе супакой ад усіх ворагаў тваіх. І Господ табе аб'яўляе, што Господ пабудуе табе дом. І калі споўняцца дні твае, і ты супакоішся з бацькамі тваімі, я ўзбуджу семя тваё па табе, што выйдзе знутра твайго, і ўмацую царства яго. Ён пабудуе дом імю майму, і я ўмацую пасад валадарства яго навек. Я буду яму бацькам, і ён будзе мне сынам. Калі ён зробіць што-небудзь злачыннае, я буду караць яго дубцом людзей і карамі сыноў чалавечых. А міласэрнасці сваёй не спыню да яго, як спыніў адносна Саўла, якога я адкінуў перад абліччам тваім. І трывалым будзе дом твой, і царства тваё будзе перад абліччам маім вечна, і пасад твой будзе моцным заўсёды». Згодна з усімі гэтымі словамі і паводле ўсяго гэтага бачання прамаўляў Натан да Давіда. А цар Давід пайшоў і сеў перад абліччам Господа і сказаў: «Хто я ёсць, Господі Божа, і што ёсць мой дом, што ты прывёў мяне аж сюды? Але і гэта здалося малым у вачах тваіх, Господі Божа. І ты казаў таксама пра род паслугача твайго на будучыню, і гэта закон чалавечы, Господі Божа. Дык што яшчэ можа дадаць Давід, каб сказаць табе: ты ведаеш паслугача твайго, Господі Божа. Дзеля слова твайго і паводле сэрца твайго выканаў ты гэтыя вялікія рэчы, так што ты зрабіў іх зразумелымі паслугачу твайму. Таму магутны ты, Господі Божа, бо нікога няма падобнага да цябе, і няма Бога апрача сябе, паводле ўсяго таго, што чулі мы вушамі нашымі. Ці ёсць хто яшчэ адзін народ на зямлі, як народ твой Ізраіль, дзеля якога Бог прыйшоў, каб адкупіць яго сабе за народ і праславіць імя сваё, і выканаць для яго вялікія і страшныя рэчы так, каб выгнаць перад абліччам народа твайго, які ты адкупіў сабе з Егіпта, народы і багоў іх. Ты умацаваў сабе народ твой, Ізраіль, як народ вечны, і ты, Господі, стаў яму Богам. Дык цяпер, Господі Божа, умацуй навекі слова, што сказаў ты адносна паслугача свайго і роду яго, і выканай тое, што прадказаў. І хай услаўлена будзе навек імя тваё, і хай кажуць: Господ магуцяў, есть Бог над Ізраілем.
і дом паслугача твайго Давіда будзе моцна стаяць перад табою. І ты, Господі магуцяў, Божа Ізраіля, аб'явіў паслугачу твайму, кажучы: я пабудую табе дом. Таму раб твой знайшоў у сабе мужнасць, каб прасіць цябе ў гэтай малітве. А цяпер, Господі Божа, ты Бог, і твае словы будуць праўдзівыя, і такім чынам, калі ты абяцаў паслугачу твайму гэтае дабро, значыць, будзь ласкавы і дабраславі дом паслугача твайго, каб быў ён вечна перад табою, бо ты, Господі Божа, абяцаў, і хай дапраславеным тваім будзе дапраславёны дом паслугача твайго навечна.